Доброго ранку. Усім салют. Лесик, допомагай. Ага, тільки я боюся що-небудь переплутать. Нічого, я тобі буду підказувати. Ага. Привіт, Таня! Доброго ранку, Кася. Долучайся. А что это вы тут робите? Морские вузлы вы учитесь вязать? Да ні, ми лист пишемо. Ви вирішили мене розіграти? Який такий лист? Для наших сябров. А де папера, де ручка? А ми без папери і ручки лист пишем. А, електронний. Тоді, а де комп'ютер? І комп'ютер нам не потрібний. Ми пишемо лист з допомогою ниток. Так писали свої повідомлення ще старожитні інки. Інкі – це індійське плем'я, яке жило у Південній Америці. Я про їх чула, але ніколи не ведала, що з допомогою ниток вони інформацію передавали. І навіть розмовляли. О. Інкі зв'язували певним способом кольорові нитки і носили як у пригажання. І чужинці навіть не здогадувалися, що по таким малюнку можна було прочитати справжню історію. Наприклад, білий колір говорив про мир. Зелений – про воєнні деньги, а жовтий означав золото, багаття. А яще з допомогою вузельчиків інкі лічили. Звичайний вузельчик – десяток, двойний – сотня. І ті усі їх повідомлення переклали на сучасні мови. Ні, навіть до цього часу усі загадки інків історики не змогли розшифрувати. До речі, такий алфавіт має назву – кіпу. Цікаво, а я ще є де-небудь такі незвичайні алфавіти? Єсть, поглядіть, як вам такі літери алфавіту кельтів. О, а де тут літери? Тут тільки ніякі рисочки і все. Мені здається, що вони усі однакові. Коли здалек поглядеть, здається, що це ніякі гілочки. А пригледься і зауважиш, що усі гэты знаки з рисочками різні. Наприклад, одна горизонтальна лінія читалася як А, А дві горизонтальні рисочки як О. А давайте що-небудь напишем такими літерами. У алфавіті, який називався агам, некоторые літери означали навіть ціле слово. Глядите, я зараз напишу слово «бяроза». Літера Т? І правда, вельми нагадує нашу літеру, але на стародавній кельтській мові я написала слово «бяроза». Доволі просто. Я хутко вивчу гэту мову. А тепер поспробуйте прочитати, що я ще напишу. Гэта нагадвае нейкую агароджу. А вось і не, на кельтській мові гэта гучыць як «е». Е! І що означає гэта «е»? І означає питання. «Е»? Менавіта так. Я пытаюся, коли ми будемо мультфільм глядіти. А я адкажу па-беларуску. Зараз жа! А ви ведаєте, що амаль ва ўсіх мовах слово «мама» починається з літери «М». А ваші мамы-сябры зараз побач з вами? Хутенько обдымите их и скажите, як вы их любите. А з якої літери починається ім'я вашої мами? А ваше ім'я з якої літери починається? О, у наших глядачоў і іх матуль вельмі прыгожыя імёны. А ті усе ведають, що у перакладі яны означають? І з якой мовы до нас прыйшлі? А ми з сяброўкамі адшукалі, якая кветка адносіцца да якога імені. І ті усе твої сяброўкі знайшлі свої кветкі у спісе? На жаль, не. А я придумала свою гульню. З імёнамі і кветкамі? Так, наприклад, ви глядите на мяне і уявляєте, на якую кветку я подобна. Адкази ми малюємо. А потім поглядім, ці супадуть малюнки. Нашим глядачам я так само пропоную погуляти. Уявите, калі ласка, на якую кветку подобна ваша любимая Кася. А пакуль мы будем маляваць, можна яшчэ і мультфільм паглядзець. Ой, дякую, сябры! Кася, ми з Лесіком не домовлялися. І адзін у аднаго не падглядалі. А атрымаліся прыгожыя ружы. Цікаво, а якою квіткою бачили нашу Касю глядачі? Мне здаецца, што ты сапраўдная ружа. Такая ж прыгожая.
так, і трымаешся быццам каралева. А что? Так и есть. І у ружы ёсць калючкі. Так, и я могу ушчыкнуть, калі мне штосьці ці хтосьці не падабаецца. Але гэта зусім не балюча. І яшчэ, Кася, ружа заўсёды любіць быць у цэнтры ўвагі. Так, і я вельмі люблю, калі мне усе гавораць кампліменты. Кампліменты ўсе любяць. Да. Зараз, сябры, абавязкова скажыце якое-нибудь прыемнае слово таму, хто знаходзіцца побач. Сказалі? А ў адказ таксама пачулі чароўнае слова. І вельмі прыемнае. Да. А ці ўсе памятаюць, што ўсе ветлівыя словы называюць чароўнымі? І чым часцей вы іх вымаўляеце, тым больш чароўным усё становіцца вакол. Абавязкова гэта праверце. Пачніце са сваіх блізкіх ці са школьных сяброў. І калі вы будзеце гаварыць ветлівае слово, дадайце сваю усмешку. Усмешка толькі павялічыць чароўнасць. А мы пачнём дадаваць чароўнасці ў дабраранак зараз жа. Калі ласка, сядайце бліжэй да экрана. Мы прапануем паглядзець яшчэ адзін мультфільм. А зараз я хочу даць заданне для ўсіх нашых гледачоў. І што за заданне? Уважліва паглядзіце на Лесіка. Ой, можа са мной што не так? Лесік, не хвалюйся, гэта ж заданне. Ды не круціся ты так. Я проста вельмі хвалююсь. Не трэба. Усе гледачы павінны добра разгледзець твае вочкі, вушкі і шчачкі. Ага, зразумеў. Пастараюся пасядзець ціха і нават не варушыцца. Цудоўна. Так і сядзі. Так і сядзі. Я нават дыхаць не буду. Ой, так не трэба. Ты паветраны шарык нагадваеш. Фух. Буду сядзець звычайна. Всё. Усе паспелі разгледзець нашага разумніка. А цяпер падумайце, на якую кветку ён падобны. Свае адказы можаце даслаць нам. Яшчэ лепш, калі ў вас будуць адказы малюнкі. Адрес, куды адпраўляць лісты, памятаеце? Мы нагадваем. 220 114, город Минск, вуліцу Макаёнка 9, праграма «Дабраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай dabraranак.tv@gmail.com. Зараз можаце падумаць, а зрабіць малюнкі лепш потым, калі прыйдзеце з заняткаў. Дзяўчынкі, і нашым гледачам, і нам таксама час збірацца ў школы і дзіцячыя садкі. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усё як заўжды. Тэлеканал «Беларусь-3» Роўна ў 7 гадзін. Мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку. У нашым Дабраранку! Не праспіце.